Бачу вельмі шмат бацькоў, якія выхоўваюць малых дзяцей і немаўлят па-беларуску. А ў мяне іншы досвед. Я бачу, што людзі проста замыкаюцца, як гэта называюць, уваходзяць ва ўнутраную іміграцыю і проста жывуць быццам вакол нічога не адбываецца. У маім разуменні, калі ты любіш сваіх дзяцей, недастаткова пра гэта казаць. Трэба як бы нейкія ідзеі не рабіць, здзяйсняць нешта для таго, каб гэтую любоў паказваць. А калі ты для сваіх дзяцей рыхтуеш лёс вучыцца ў беларускай школе, ты сапраўды любіш сваіх дзяцей? Настолькі, што гатовы іх кінуць на гадаванне не тое, што чужым людзям, а проста вырадкам, ёбанаму быдлу, якое вучыцца ў гэтых педагагічных універсітэтах. Сам-то ты яго не ўзгадаеш, у Беларусі няма хатняй адукацыі. А сярэдні беларус, ён яшчэ і грошай не мае, то бок мужчына не можа зарабляць столькі, каб забяспечваць усю сям'ю. Маці не зможа там, не то што бацька, там маці не зможа нават вылучыць дастаткова часу ў сваім графіку, каб займацца дзіцяці. І гэтым дзіцяці будуць займацца дзяржаўныя усялякія прадстаўнікі тыпу настаўнікаў. Ім будуць займацца іншыя дзеці, якія насамрэч такое ж быдла. То бок твоё дзіцяці будзе гадаваць быдла з усіх бакоў. А табе ён потым скажа: ідзі нахуй, таму што вы не маеце ніякай сувязі. Трэба праграму збору насення на фронце, так, гэта правільна. Як сын настаўнікаў, у РБ ёсць хатняя адукацыя. У РБ няма хатняй адукацыі. То, што ты называеш хатняй адукацыяй, гэта, трэба, я не ведаю, душу сатане, дзермадземану нахуй прадаць, каб сваё дзіцяці сапраўды перавесці на хатнюю адукацыю. Там, заябацца трэба. Бок ёсць такія выпадкі, безумоўна. Калі альбо ў цябе проста ёсць сувязі нейкія, у дзяржаўным апараце, ці там у медыцынскім, каб спраўку нейкую выпісалі. Так-то калі ты звычайны чалавек і хочаш перавесці на хатнюю адукацыю, ты хуй гэта зробіш. Трэба заебацца. А калі гэта трэба заебацца, будьце, упэўнены, што большасць людзей не стане такім займацца. Прасцей дзяцей у школу проста даслаць, пиздуй, вучыцца нахуй марксізму, ленінізму. Дзермантадземан. Проста так ты гэта не атрымаеш, асабліва ў горадзе, у вёсцы яшчэ можна на лапу даць без вялікіх сувязяў. Магчыма, то бок гэта ўсё нейкімі акольнымі шляхамі, трэба дамагацца, дамаўляцца. Гэта не хатняя адукацыя, Это называется коррупция, нахуй. Тады, у любой краіне ёсць хатняя адукацыя, прыкіньце, Тады атрымліваецца, што ў Беларусі наркотыкі легальныя, таму што іх можна купіць, Ахуенна. Хатняя адукацыя проста ва ўсе палі. Чырвона-белы сцяг атрымліваецца дазволены, Можна бяспечна па-беларуску размаўляць. З іншага боку, калі ты сапраўды вырашыў гадаваць сваё дзіцяці па-беларуску, ты яму рыхтуеш, дапусцім, ты нават зрабіў так, каб дзяржаўныя усялякія прадстаўнікі тыпу настаўнікаў не ўплывалі настолькі моцна, як ты сапраўды ўзяў гэтую ініцыятыву на сябе. Ты проста рыхтуеш свайму дзіцяці лёс акрэсціна, літаральна. То бок ён вырасце свядомым беларусам, і ўсё, што ён зможа зрабіць, это патрапіць у турму за сваю беларускасць. Вось і ўсё. Любы чалавек, які любіць сваіх дзяцей у Беларусі, ён проста абавязаны з'ехаць з гэтай краіны. Прынамсі зараз. Без варыянтаў. Астатняе проста пиздёж і копіў. Спадарства. Пачалі тэму для хайлайту. Піліце хайлайты. Я заёбся піліць хайлайты. Вы ведаеце, які гэта гемар,
Ну што, нанімаеш сабе Краўцевіча як настаўніка і ўсё, я ўжо патлумачыў. Альбо рыхтуеш свайго дзіцяці ў БРСМ і Ігнарамуса, альбо ў турму проста. Альбо да эміграцыі. Вось прикіньце, вашаму дзіцяці, яно вырасце беларусам, убачыць, што ён, блядь, увесь гэты час рос сярод уебанаў апошніх. Ён захоча з'ехаць сам. А вы яму глебу да гэтага не падрыхтавалі. Вашаму дзіцяці прыйдзецца проста з нуля пачынаць сваё жыццё ў іншай краіне. Змагайцеся далей, змагайцеся больш, блядь, унутры Беларусі. Падполле ахуеннае, давайте. Дык за беларускай дзіцёнка на цябе настаўніца класна напіша данос, ну я гэта ўжо казаў. Плавалі ведаем. Дарэч, не ведаю, у мяне пиздец БЧБшная школа мо бінга. Не ведаю, магу толькі сказаць, што табе вельмі пашанцавала. Паглядзі часамі якія-небудзь навіны з Беларусі. Нават калі ты сам жывеш у Беларусі, я ведаю, як гэта бывае, што, блядь, збоку відаць лепей. Не тое, што збоку, я перафармулюю. Калі ты збоку глядзіш на Беларусь, ты часцей ведаеш нешта пра Беларусь, чым калі ты жывеш у самой Беларусі. Гэтая хуйня пра тое, што разрыў, блядь, паміж беларусамі, якія засталіся ў Беларусі, і беларусамі, якія з'ехалі там у Польшчу якую-небудзь ці ў Амерыку, ён будуецца проста на тым, што беларусы, якія з'ехалі, яны зразумелі, што увесь гэты час займаліся хуйнёй. Ну, некаторыя, насамрэч, шмат хто і да сих пор не зразумеў, там жывуць 20-м годам, ну гэта ладно, гэта мы задушкі вынесем. Шмат людзей зразумела ўсё ж такі, у якой пізде яны жылі ўсе гэтыя гады. Вось. І у іх з'явіўся гэты досвед нармальнага жыцця. Небагатага, нейкага там ахуительна, не ведаю, еўрапейскага. Проста звычайны ўзровень жыцця ў якой-небудзь Польшы ці ў Грузіі. І ім ужо лепей бачна. Ім ужо лепей бачна, што там у Беларусі. Чым тым людзей, якія ўсё жыццё проста кожны дзень, як у Сарокіна, блядь, норму гаўна ужываюць. Так. Калі ты зараз у школе ЮРБ, менш кажы зараз пра сваю школу. Это правильно. Это правильно. Зловілі шкаляра ў чаце. Займаюся хуйней. Ну, Тим 4025, яму 7 гадоў, ён адмаўляецца ісці ў садок. Кажа, што гэта этатызм. А што вы думаеце? Піша, я выпусціўся 3 курсы таму. Я ўвогуле ёбнуты. Я 3 гады вучыўся ў беларускім дзяржаўным універсітэце. Я яго не скончыў і з'ехаў у Польшчу. Зараз вучуся ў Ягельонскім універсітэце. На бакалаўрыяце ўсё зноў. Вось. А калі ты прынцыпова з'язджаць не хочаш, ну я ж кажу, што гэта проста копіум. Што значыць прынцыпова не хочаш з'язджаць? Ты, атрымліваецца, ты прынцыпова, блядь, ненавідзіш сябе і сваіх дзяцей, нахуй. Вось такі ты прынцыповы, блядь. Прынцыповасць гэта не заўсёды добра. Калі ты прынцыповы камуніст, гэта досыць хуёва. Мабыць, ты паслядоўны, канешне, ў сваіх поглядах. Можна быць паслядоўным мізантропам. Паслядоўна ненавідзець ўсіх людзей, у тым ліку сябе. Тады окей. Смачна есці, дарэч, мала ведаю пра цябе, дзе можна біяграфію графа Маргінеза пачытаць. $100 і я пішу кніжку
про свои охуительные прыгоды. Калі ўся сям'я тут, не паўтарай памылак сваіх бацькоў. Ты разумееш, у 90-е гады было дохуя людзей, якія казалі, ну гэты рэжым ён прытрымаецца максімум некалькі гадоў, потым яго пераабяруць. Просто ўсвядом сабе гэта. Пастаў сабе на место людзей, якія змагаліся супраць Лукашэнкі яшчэ ў 90-е. Ведаеш, я калі вучыўся ў БДУ, я быў яшчэ зусім наіўным дзіцяці, насамрэч. І я думаў, што вось гэтая хуйня пра тое, што ты павінен адпрацаваць пасля бюджэтнага навучання, яна мне здавалася як нейкая перашкода, якую можна пераадолець, альбо як нешта такое, што, магчыма, скасуецца, пакуль я буду вучыцца. Настолькі я быў ёбнуты. І вось зараз у гэтай пазіцыі спадзяванне на тое, што нешта здарыцца, што зверху прыйдзе нейкая хуйня, якая ўсё зменіць, вось у гэтай пазіцыі знаходзіцца зараз увесь нахуй беларускі народ, які застаецца ў Беларусі. Можаш чакаць змену яшчэ 50 гадоў. Альбо пакласці сваё жыццё на алтар вось гэтай беларускай ідэі ахуительнай. А потым в ўладу заедуць, блядь, Святлана Ціхановская з яе сябрамі. Варта таго? Вырашай сам. Згодны, гэта, ребяты, на 10годдзі мінімум. Вы альбо вызнаеце, што няма грошаў на з'ёб, альбо ідзіце ў лес. Ілюстратыўныя гэта розныя фільмы пра пратэсты 90-х, 05-10. Просто калі ў цябе сапраўды няма ніякіх амбіцыяў і ты гатовы рабіць любое гавно ў жыцці, то, напэўна, норм будзе у РБ далей. Не толькі у цябе няма амбіцыяў, ты хочаш, каб у тваіх дзяцей не было амбіцыяў. Каб яны былі такімі ж ігнарамусамі. А калі не, то бацькі зрабілі свой выбар, зрабілі свой незалежны, бо бацькі бываюць дуракамі. Такое здараецца ў пастсаўке. Да гэта паўсюль здараецца. Просто не паўсюль гэта прымае настолькі сумныя наступствы. Настолькі сумныя абароты. Гэта я не хачу, каб у маіх дзяцей была будучыня. Без рофлаў гэта ж, ну, відавочная рэч здавалася б. У вас літаральна больш магчымасцяў быць беларусам ва ўсіх сэнсах гэтага слова у Польшчы. Ёсць такі аккаунт у інстаграме, называется Мэхавіта, по-моему. Дзяўчынка вядзе, яна яшчэ ў школе вучыцца. Ну, тут гэта трошки па-іншаму называецца ў Польшчы, але сутнасць такая, што яна школьніца. І яна вядзе вось блог пра тое, як яна беларуска вучыцца у польскай школе, як яна жыве там у польскім такім невялікім мястэчку, вось у яе беларускамоўная сям'я. І ты глядзіш на гэта ўсё і разумееш, што гэта ідэал. Вось так павінны жыць беларусы у сённяшніх абставінах. Не змагацца за капейкі, блядь, на нейкім заводзе ў Беларусі, які насамрэч стратны і яго ў любым выпадку зачыніць. І ты нават не прыносіш ніякай карысці сваёй краіне, таму што ты проста атрымліваеш грошы, якія табе дае дзяржава, каб ты проста працягваў працаваць, каб ты не страціў сваё працоўнае месца. Так жыве большасць беларусаў. У Польшчы у цябе ёсць перспектывы быць беларусам.
У Польшчы нават ёсць аўтахтонныя беларусы, якія тут жывуць, размаўляюць на дыялекце беларускай мовы, і зараз нават гэтую мову прасоўваюць у польскую поп-культуру. Вось гэта нядаўні прыклад з завірусіўшымся трекам, вось гэтым фонк, гэтым жаночым фонкам люстэрка. Палякі гэта слухаюць. Ёсць пан Савіан, ён спявае на польскай мове. І тое, што ён спявае, гэта нашмат лепей часамі за тое, што спяваюць самі палякі. І вось у чым будучыня. А не ў гэтым бясконцым капашэнні ў лужы. Лужы копіума, з якой хлёбае, блядь, 90% беларускай нацыі. І што я ім нават шанса не дам. Правильно, нахуй этих дзяцей, блядь. Лесь не сказаў па слов. Ці ёсць у спадара Маргінеза дзеці? У мяне няма дзяцей, у мяне ёсць малодшыя сіблінгі. СРН Байструк. Мсціслав. Так, гэта вы паміж сабой. Мне падабаецца Мсціслав, ну трек лайно так-то. Я што, пытаў твоё меркаванне? Калі хочаш прывяду, але твоё отчае колёрку амарэту. Так, колёрку амарэту, а нядаўна выйшла песня бурштыновыя коралікі. Просто ахуенна. Там і вайб такі яшчэ нейкіх польскіх 80-х, там кліп зняты быў у Сопаце, по-моему. І гэта набрало там некалькі мільёнаў, здаецца, праглядаў. А ў Беларусі, блядь, школа блогераў. Ці як гэта хуйня называлася? Моладзевая культура. Як можна? Табе што, не падабаюцца песні пра крутога бацьку? Маргінез, прызнай, што адчуваеш адзіноту ў Польшчы. А гэта нармальна, што я адчуваю адзіноту ў Польшчы, так яно і ёсць. І каб вашыя дзеці не адчувалі адзіноту, пераязджайце у тую ж самую Польшчу і рыхтуйце для іх глебу. Для мяне глебу ніхто не рыхтаваў. Я пачынаю з нуля. Я жыву ў Польшчы 3-й год. Гэта не той час, за які можна знайсці сабе сапраўды шмат кантактаў, сяброў. Хаця ў мяне тут ёсць сябры у тым ліку палякі. Я не скаржуся. У мяне ўсё добра ў гэтым сэнсе. А беларусам не так складана знайсці знаёмства сярод палякаў, калі ты проста ведаеш польскую мову. Вось я прытым яшчэ і вучуся ў вышэйшай навучальнай установе польскай. Я не настолькі адзінотны, насамрэч я не настолькі тут адзінотны, якім я быў у Беларусі. Калі ты з гадамі разумееш, вось пасля 20-го году, ты просто глядзіш па баках на іншых людзей, як яны жывуць, і ты разумееш, што ўсім норм. А табе не норм. З табой нешта не так. Ты не можаш знайсці агульную мову з гэтымі людзьмі, нягледзячы на тое, што гэта нібыта твае суграмадзяне. Я тут у Польшчы мала кантактую з беларусамі зараз, больш з палякамі. Здагадайцеся, чаму? Будзьма чакаць эскаляцыі канфлікту між палякамі і бандлясцамі. Гэта ты пра гэтых полішукоў. А насамрэч сярэдняе меркаванне паляка, што беларусы могуць забіраць Беласток, як бы похуй. Не будзе толькі лепей ад гэтай хуйні. Беластоцкая народная рэспубліка, ну ведаеце, як Смаленск, там
Псков, Брянск. Я думаю, с Белостоком проблему не будет. Это не Вільня. Это не Вільня. Хотя я, знову ж таки, нічого супроть Белостоку не маю, супроть Подляшша. Я б з задовольненням поехал туды, пастасаваўся з людзьмі. Ось. Панаведваў бы гэтыя праваслаўныя церквы, якія там аўтэнтычныя. Так, новы чэлік, сыр 862, прывітанне. Што тут пісаў? Я свайпну чат трошки. Фэмбой наступоўцы ці жанчыны. Гэта ты да чаго пытанне, я не разумею. Маргінес просто шукае сяброў, таму заклікае вас у Польшчу. Блять, не дай бог, каб з кімсьці з вас сустрэцца на вуліцы. Ладно, бывайте, каб усе з'елі па норме гаўна сёння, я потым праверу. Давай, давай. Да пабачэння. Бо ты Віцебскі, яны пазбавяцца Канановіча. А што пра Віцебскі? Я ў Мінску вучыўся 3 гады і жыў там. А улічваючы, што блять, у кожнага беларуса мэта ў жыцці гэта альбо з'ехаць з краіны, альбо з'ехаць у Менск, таму што ў рэгіёнах жыць немагчыма. У Менску ты сустрэнеш, блять, людзей вельмі розных. І будзеш мець досвед, як бы. Будзеш мець нейкае ўяўленне пра тое, як выглядае Беларусь. Таму гэтыя намёкі на маё усходняе, усхадэнскае паходжанне трошкі недарэчныя на СРН. Компроментували себе, это маргінес, як